Вайна і пажар, на вогнішчі людзі жывуць босымі. Няўжо ж гэтак і будзе? Свой уласны дар у чужых просім мы? Працуй на пана, працуй на падпанка, жыць стала пагана. А тут яшчэ з самага ранку усякі чорт лезе ў балота. Ну ёсць жа людзям ахвота, крыжам бы іх каля плота, ды трах, які тут страх? А ты маўчыш, тягнучи сам тяжкий крыж. Крыжами уставили поле, под крыжами могилы. Шлях класти до воли, у людей нема силы. Эх, живи, як попало, а ля життя мало одного только хлеба. Погулять бы, душу отвести. Эх, пусти! На усходе заделося небо. Нібы золота падаюць косы, на зямлі агнявыя палосы. Дзень новы, новыя ночы, век новы, агні ў дыму попелу. Будзеш маткам у горача, нам толькі цёпла, дармо, што мы босыя.